Што рабіць, калі вам задаюць непрыемныя пытанні? Ёсць некалькі варыянтаў адказаў. Калі ты занадта шчыры. Ой, а што так паправілася? Бо люблю есці. Але зараз думаю, што яшчэ люблю і не размаўляць з занадта таксічнымі людзьмі. Калі ты саркастычны геній. А калі ўжо вяселле? Ой, зараз дадому дабяруся і адразу запяшуся ў чаргу. А ты на якім этапе? Крызіс сярэдняга ўзросту? Альбо проста цікаўнасць? Калі ты псіхолог І дзен. калі ты ўжо знойдзеш пару? А чаму ты лічыш, што шчасце залежыць ад пары? Давай паразмаўляем, што сапраўды хвалюе цябе. Калі ты умееш ухіляцца. А калі дзеці? Ой, а ты ведаеш, я ў новы серыял загразла. Такое цікавае! Дарэчы, як у цябе справы? Калі ты агрэсіўны абаронца. Чаму ты яшчэ не знайшла нармальную працу? А чаму ты яшчэ не навучылася лезці ў чужое жыццё? А калі шчыра, галоўнае гэта адказваць так, як камфортна вам. Ваша жыццё гэта толькі вашы справы.